Беларуская энцыклапедыя імя Петруся Броўкі стала рэкардсменам па колькасці ўзнагарод у гэтым годзе. Акрамя сумеснага гран-пры з паліграф-камбінатам імя Якуба Коласа за кнігу «Храм. Помнік зямлі беларускай» выдавецтва атрымала статуэткі з рук міністра інфармацыі ў намінацыях «Залатыя скрыжалі» і «Духоўнасць», а таксама дыплом першай ступені за альбом «Беларуская акварелия». Автор Владимир Иванович Рынкевич. Эта книга собирает всю информацию об акварелистике в Беларуси с самого начала ее развития, начиная с Марка Шагала даже и других мэтров, и заканчивая современным этапом. Представлены работы 60 современных художников-акварелистов. Нацыянальны конкурс сцвердзіў, што кніга – гэта твор мастацтва і ў аздабленні, і ў вёрстцы, і ў афармленні. Нездарма называліся лепшыя ілюстратары і вызначаўся лепшы дызайн. Шмат выданняў на выставе сёлета прэзентавалася і пра мастакоў мастакамі. Так, дырэктар Нацыянальнага мастацкага музея Уладзімір Пракапцоў прадставіў уласную кнігу «Зямля і неба» Фердынанда Рушчыца. Уникальную серию открыли именем Фердинанда Рушчыца «Мастаки земли белорусской». И, конечно, выдание сделано на самом добром полиграфичном, дизайнерском уровне. Вошли все творы мастака, и живописные, и графичные, и театрально-декорацийные. И наступный мастак, я думаю, что это будет так само наш уроженец Станислав Жуковский. Маладыя аўтары толькі назіралі за пераможцамі нацыянальнага конкурсу мастацтва кнігі і марылі, што калі-небудзь іх творы атрымаюць якую-небудзь з прэмій. Дэбют сёлета адбыўся і для пісьменніцы Валянціны Маршалович. Здесь будет моя книга, первая книга «Дыхание синего моря». Она о работе на круизных лайнерах, о том, как я работала на круизных лайнерах, о странах, городах, разных штуках, которые случаются на лайнерах, о разных мероприятиях и, в принципе, о работе. Такая внутренняя жизнь работника лайнера. 28-я мінская міжнародная кніжная выстава «Кірмаш» запомніцца яшчэ і інтэрактыўнымі забавамі ды майстар-класамі, у тым ліку па жывапісе і кітайскай каліграфіі. Навучыцца гэтаму мастацтву мог кожны ахвотны.